Куды пропал Игорь Шуневич? Скорее всего, он задержан, Шуневич, и сейчас решается вопрос, какие он дает показания. Талый снег у дома. Як переживают теплую зиму в могилевском интернате? Тут полилась вода. Мы просто не успели снять на видео. Это просто ужас был. Целуются усе. У столицы прошел марафон поцелунков. Когда мы целуемся, мы становимся счастливыми. Усё больш незалежных беларускіх медыяў паведамляюць пра імавернае затрыманне Ігора Шуневіча. Згодна з неафіцыйнымі звесткамі, яго затрымалі паводле цукровай справы ў якасці падазраванага або сведкі карупцыйных схемаў. Следчы камітэт і КДБ не даюць ніякіх каментароў, а ў Міністэрстве ўнутраных справаў сцвярджаюць, што пра месцазнаходжанне былога шэфа нічога не ведаюць. Ярослаў Стешак. Дзе Ігор Шуневич, ганяя з расійскімі байкерамі, з'ехаў на фестывале рэканструктараў НКВД ці сядзіць у следчым ізалятары КДБ? Дакладна невядома. Крыніцы парталу онлайнер Бай паведамляюць, што Шуневич звязаны з цукровай справай, але інфармацыя неафіцыйная. Сам экс-міністр, які раней так любіў выказвацца і пра сексуальныя меншасці, і пра наркаманію, не з'яўляецца на публіцы. Журналісты нашай Нівы ездзілі ў Дразды-2. Кажуць, у катэджы Шуневича хтосьці быў, але ніхто не выйшаў. Я думаю, что, скорее всего, он задержан, Шуневич, и сейчас решается вопрос, какие он дает показания. То есть или рассказывает схему этого всего сахарного дела, или он как свидетель по обвинению Тихини. Уладзімір Ціхіня – намеснік начальніка Галоўнага ўправлення барацьбы з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй. Раней міліцэйская прэса называла яго галоўным змагаром з расійскімі ворамі ў законе, а цяпер яго распрацоўваюць як фігуранта цукровай справы. Калі злоўжыванне мела месца, унутраная служба бяспекі МУС не магла не выйсці на ўдзел міліцэйскага начальніка ў шматмільённых схемах, мяркуе былы следчы Олег Волчак. Конечно, он должен был согласовывать или под контролем кого-то быть, по крайней мере, или замминистра, или министра МВД. Ну, то есть так называемая крыша. Уласна, першы намеснік міністра Ігор Падгурскі быў вызвалены з пасады 30 студзеня. Вядома, што ў цукровай справе затрыманыя кіраўнік беларускай цукровай кампаніі, пара расійскіх бізнесоўцаў і 4 кіраўнікі ўсіх цукровых камбінатаў і заводаў. Хоць следства яшчэ ідзе, дзяржаўнае тэлебачанне ўжо зняло і паказала спецрэпартаж, дзе фігурантаў без суда называюць злачынцамі. Директор Городейского сахарного комбината Михаил Криштопович предложил представителю российских коммерческих структур Кононенко и директору белорусской сахарной компании Кириллову организовать в Беларуси бизнес по производству упаковки для сахара. Михаил Криштопович, паводле незалежных медыяў, быў блізкім сябрам Ігора Шуневіча. Як заяўляюць следчыя КДБ, цукровыя дырэктары скарысталіся дзяржаўным умяшаннем у цэны, калі беларускі цукар у Расіі каштаваў менш, чым на радзіме. Сярод іншага, яны нібыта праз пасярэднікаў перафасоўвалі беларускі цукар і прадавалі як замежны, атрымліваючы хабары. І мелі аператыўную інфармацыю ад Уладзіміра Ціхіні пра следчыя дзеянні, таксама за хабар. Калі з аднаго боку тую ж самую міліцыю прымушаюць пакрываць фальсіфікатараў на выбарах, і яны разумеюць, што это злачынства, но тым не менш гэта робяць, то чаму бы ім не пакрываць іншых злачынцаў і яшчэ з гэтага браць грошы ва ўласную кішэню? Як мяркуе Юрый Губарэвіч, карупцыйныя схемы створаныя самой сістэмай, з непразрыстым утварэннем коштаў, умяшаннем дзяржавы ў бізнес і няроўнымі умовамі бізнесу для беларусаў і расейцаў. Набліжаюцца прэзідэнцкія выбары. Это значит, што трэба рабіць пастановачнае шоу. Перыядычна гэта ў гісторыі Беларусі рабілася і ў іншых сферах. Знаходзяцца вінаватыя, асабліва па тых тэмах, якія насамрэч хвалююць грамадства, рост коштаў. 2 гады таму выбухнула справа медыкаў аб карупцыі, калі па тэлебачанні таксама паказвалі затрыманых чыноўнікаў, катэджы, пачкі грошай. Праўда, ані лекі, ані медычныя паслугі ў выніку паказальных судоў таннейшымі не сталі. Ярослаў Стешак, Белсат.
Будем купляць нафту па сусветных коштах у России. Гэтак вынікі перамоваў Александра Лукашэнкі ды Владимира Путина ў Сочи пракаментаваў першы віцэ-прэм'ер Беларусі Дмітрый Крутой. Пры гэтым чыноўнік дадаў, што гэта беларускі бок настойваў на тым, каб купляць нафту па рынкавым кошце. Беларусі не трэба ніякіх спецыялізаваных эксклюзіўных умоваў. Мы хочам купляць нафту па сусветных каціроўках і не горш. Ужо з наступнага тыдня айчынныя нафтаперапрацоўчыя заводы плануюць пачаць працу не толькі з найбуйнейшымі ў Расіі кампаніямі «Роснефть», «Лукойл» і «Татнефть», але таксама з невялікімі камерцыйнымі кампаніямі. Паводле Дмітрия Крутога яны атрымаюць допуск да трубы транзіту і продажаў праз «Транснефть» як агента. Гэтаксама першы віцэ-прэм'ер дадаў, што Менск запрасіў адкласці выплаты ды знізіць працэнтную стаўку па крэдыце на будаўніцтва БелАЭС. Гэтае пытанне чакае абмеркавання. Цёплай зіме, што выпала сёлета, не цешацца жыхары інтэрнату на вуліцы Сіманава ў Магілёве. Талы снег на верхніх паверхах прарываецца праз дах проста ў кватэры. Як вынік, мокрыя і адклееныя шпалеры, разводы на столі і мэблі. Чаму праблему людзям даводзіцца развязваць сваімі сіламі? Дар'я Чульцова. Жыхары 9-го паверху інтэрнату на вуліцы Сіманава адчуваюць усе ўмовы надвор'я. Не першы год людзі звяртаюцца ўжо з просьбай адрамантаваць ім дах. І пасля кожнага звароту сітуацыя застаецца ранейшая. У выніку кавалкі столі ў тазіку, шпалеры, якія адсталі ад сцяны, і канапа з плямамі ад вады. Сами понимаете, что там под потолком было, вода, и потолок не выдержал, гипсокартон намок, и он упал в тазик. Ну и тут полилась вода. Мы просто не успели снять на видео. Это просто ужас был. Магілёвец Сергей Крышталёў 20 гадоў пражыў у гэтым жа пакоі разам з жонкай і з'ехаў толькі год таму. Пачынаючы з 12-го года ён таксама пакутваў праз гэтыя жыллёвыя праблемы. Ну вот смотрите, проводка даже какая. ЖЭО сказали придут. С 3 числа по сегодняшний день мы не видим ни одного электрика, никого. Это все нормально, выходит, что это все нормально. И вот как жить в таких условиях? Я вот не могу одного понять. Видите, что оно все отошло? Вот. Видите, мокро все. Вот. Цячэ гадамі. І сёння чарговы раз даведзецца пераклеивать шпалеры яшчэ і жыхарам суседніх пакояў. Несколько лет течет. И вот оно подтекало, сейчас пошли дожди. Оно немножко вон было, пошло больше, вот туда пошло. И за обоем вот там, видите, вот оно отошло все. Ну и стенку мы, естественно, ободрали для того, чтобы начать клеить. А дождь был, вообще текло очень сильно. Прям видно было мокрое все. Мы патэлефанавалі начальнику участка, каб даведацца прычыну праблему з дахам. При благоприятных погодных условиях будем производить ремонт. Но там я хочу вам сказать, что во время дождей крыша, кровля не течет. Течет тогда, когда выпадает мокрый снег, насыпает, он ложится и начинает таять. Скорее всего, куда-то задувает, потому что крыша в очень хорошем техническом состоянии. Праваабаронца кажа, што сістэма пачынае працаваць, калі ёсць супольнасць, таму лепш за ўсё аб'ядноўвацца. Там, дзе працуюць гэтыя суполкі мясцовага самакіравання, там сапраўды вырашаюцца пытанні. Таму раім і астатнім зрабіць тое ж самае. Адзін нічога ніколі не вырашае. Тым больш, што ў нашай краіне, дзе ўвогуле людзей звяртаюць увагу толькі ў самы апошні момант, ці калі гэтыя людзі ўжо даведзены да такого стана, што ад іх можна чакаць нейкай небяспекі для ўладаў. Рамонт у кватэрах цяпер рабіць бессэнсоўна, бо ў любы момант мароз зменіць плюсавая тэмпература і ўсё пачнецца зноў. Але ў гэты час не трэба сядзець на месцы і чакаць, пакуль ЖЭО ўсё ж развяжа гэткую даўнюю праблему. Дар'я Чульцова, Михаил Аршынскі, Белсат. Коронавірус забраў жыцці больш як 800 асобаў у свеце. Гэта ўжо амаль на 4 дзесяткі больш, чым памерла ад эпідэміі атыповай пнеўманіі SARS у 2003. У той жа час улады Кітаю канстатуюць зніжэнне колькасці новых выпадкаў заражэння хваробаю на 40%. За выключэннем пакуль правінцыі Хубэй. Падрабязнасці ў Кірыла Смяглікава.
У правінцыі Хубэй у эпіцэнтры эпідэміі паводле афіцыйных звестак памерлі 780 асобаў. Агулам жа вядома пра 813 смерцяў, 2 з якіх за межамі кантынентальнага Китаю. Ахвярамі сталі 39-гадовы жыхар Гонконгу і 1 грамадзянін КНР на Філіпінах. Агульная колькасць інфікаваных каронавірусам па ўсім свеце перавышае 37 тысячаў. Больш за 6 тысячаў з іх цяпер у цяжкім стане. Паводле кітайскіх уладаў, больш за 2500 асобаў вылечыліся. Яшчэ 29 тысяч застаюцца ў лякарнях з падазрэннем на коронавірус. Як пациент я адчуваю ўдзячнасць нашай нацыі за тое, што мы можам супрацоўнічаць і змагацца з хваробай. Нашае выздараўленне добры знак для ўсіх людзей, якія нам дапамагалі, у тым ліку будаўнікам. Я спадзяюся, што буду адной з першых групаў хворых, якіх выпісалі з гэтага шпіталю. Шпіталь Хо Шэнь Шань пабудавалі за рэкордныя 10 дзён, але там не стае медыкаментаў, таксама ёсць перабой з забеспячэннем харчамі. Апрача гэтага ў сеціве з'яўляюцца ананімныя відэа, на якіх людзей прымусова вывозяць, меркавана ў каранціны шпіталі з інфікаванымі. Новы вірус 2019 НКВ быў упершыню выяўлены ў горадзе Ухань летась у сярэдзіне снежня. Цяпер там абвешчаны карантин з жорсткімі абмежаваннямі для жыхароў. Зразумела, што Кітай робіць вялікія намаганні, каб спыніць хваробу і пазбегчы яе распаўсюду. І я лічу, што гэтыя намаганні выдатныя. Кітайцы самі прызнаюць, што ёсць некаторыя перашкоды і некаторыя праблемы, якія трэба развязаць. Але ў той жа час мы абавязаныя праз Сусветную арганізацыю здароўя падтрымліваць таксама ўсе краіны, а менавіта афрыканскія, каб не даць хваробе распаўсюджвацца ў іншыя краіны свету. Захворванне, якое выклікае цяжкую пнеўманію, ужо было зарэгістраванае таксама ў ЗША, Францыі, Аўстраліі, Японіі, Паўднёвай Карэі, Таіландзе, Непале, Сінгапуры ды іншых краінах. У Расіі выявілі 2 выпадкі каронавірусу ў лёгкай форме. На шчасце, падобна, што гэта не такі вірус забойца, як вам, магчыма, падаецца, чытаючы некаторыя навіны. Часам яны гучаць як самае страшнае з найгоршых хваробаў за ўвесь час, але гэтага безумоўна няма. Я заўсёды нагадваю людзям, што сезонны грып, які прыходзіць кожны год толькі ў паўднёвай Афрыцы, забівае 10 000 асобаў. Паводле кіраўніка Сусветнай арганізацыі здароўя Тэдраса Адханама, яшчэ рана казаць пра тое, што хвароба дасягнула свайго піку, бо часта такія эпідэміі запавольваюцца, перш чым успыхнуць з новай сілай. Кірыл Смяглікаў, Белсат. А вось у Менску вірусаў ды інфекцыяў не баяцца. Сталіца Беларусі далучылася да папулярнага марафону пацалункаў. Пра незвычайную імпрэзу, а таксама пра тое, чаму цалавацца не толькі прыемна, але і карысна для здароўя, Ксенія Тарасевіч. Пацалункі спрыяюць выпрацоўванню гармонаў шчасця, паніжаюць крыўны ціск і нават павышаюць імунітэт. Сёння ў Менску каля паўсотні чалавек сабраліся на пацалункавы марафон, каб паказаць свае пачуцці і атрымаць пуцёўку ў рамантычнае падарожжа. На пацалункавым марафоне ацэньваецца не толькі працягласць, але і крэатыўнасць. Пары танцуюць, пішуць вершы, малююць і нават вяжуць. А галоўны прыз падарожжа ў Туніс атрымала пара, якая ў шлюбе ўжо 17 гадоў і мае 3 дзяцей. Он не знал, может, до сегодняшнего дня, что мы будем участвовать. Поэтому просто для себя вот целовались. Она просила просто закрыть глаза и целоваться. Пацалункі карысны не толькі для здароўя. На іх грунтуецца романтыка ў стасунках. Когда мы целуемся, мы становимся счастливыми. Пары, у которых угасают уже отношения, первым признаком это уход поцелуев. Они могут заниматься сексом, но не целоваться. Сусветний рекорд по самим довгим поцілунку належить пари з Таїланду. Вони цілувалися на протягу 58 годин, 35 хвилин и 58 секунд. Белорусов же на все про все есть только 60 хвилин. Вот конец нам вот открылось другое дыхание, третье, и мы больше интенсивно стали целоваться, обниматься, гладить друг друга. Мне было тяжело вообще-то. У меня уже за минут 20 затекла спина, бедра очень болели, потому что мы покачивались. Было тяжело, честно. Для меня это как работа целая была. А я с радостью целовал любимую жену. Пацалункавы марафон прайшоў у Менску ўпершыню і прысвечаны дню ўсіх закаханых. Арганізатары не выключаюць, што паўтораць імпрэзу і ў больш шырокім фармаце. Ксенія Тарасевіч, Белсат.
Да Беларусі набліжаюцца скандынаўскія цыклоны. Гэтак заўтра па ўсёй тэрыторыі краіны чакаецца хвалісты вецер, а таксама мокры снег і дождж. Сіноптыкі вызначаюць аранжавы ўзровень небяспекі. МНС раіць прыпаркаваць аўтамабілі далей ад дрэваў, а з галубцоў прыбраць рэчы. Падрабязней пра надвор'е, як заўжды, на нашай мапе напрыканцы выдання. У аб'ектыве на гэтым усё. Больш карыснай інфармацыі вы знойдзеце на нашай абноўленай версіі сайту belsat.eu. Заставайтеся з нами.